это все-таки региональное свято, и у Гусева это просочивается в публикации «Сваджение стрелы Сулы во Всходнем Полесье». Все-таки его вылучають, дослідчики вилучають Ветковський і Чечерський район як епіцентр, де найбільш захованість свята, його сьогоднішнє проігравання, його сьогоднішнє становище, захованість на сьогоднішній час, розмаїтість традицій, які присутнічають у нас в регіоні, дає можливість вилучати менавіта епіцентром Ветковські і Чечерські райони. Периферією Добружські, Речицькі, Брянські, ближайшие районы, сумежные с Брянской областью. Что треба сказать, что обряд ніколи не перерывался. У Столбуне в этом регионе, коли брать Янова, Неглюбко, Пиролевку, Столбун, Казацкие, не перерывался. И сегодня мы бачим его вельми архаичную структуру, созираем. Ну, конечно, певные речи вдається тільки реконструювати, але відавочно, що обряд заховався, дійшов до нас. Не глядячи ані на які заборони і заходячи з боку уладів світських і з боку зараз церковних, от місцевого священника, який на цей погляд має, який на це свято має свій погляд, ну, ми можемо тільки констатовать, что не глядячи ані на что, ён захаваны, ён развивается, ён набывае пэўныя новыя рысы, ён хутчэй за ўсё зараз фальклорызуецца, ну, матывы яго выканання хутчэй за ўсё ўжо іншыя. Тут часам грае ролю больш, як бы сказаць, папулярызацыя, больш, як бы, такой гледзяшнасць играя значение, але в тым ліку это вот сённяшнія матывы сучаснага человека. Я думаю, что
Няхай так, няхай моладзь прыязджае, няхай з'язджаюцца ў Стаўбун людзі з розных куткоў Беларусі, з Масквы прыязджаюць. Іх збірае тут зноў жа, відаць, не толькі жаданне паспяваць і прайсціся да жыта, але і сама сакраментальная сутнасць, якая злучае так людзей, это калектыў.